З часоў, калі вы ўпершыню звярнуліся да мяне, я рыхтавала вас да таго, што зараз пачынаецца. Ніхто не ў бяспецы. Да, здагадаюся, абстрактная прадвесці пагібелі без аніякіх тлумачэнняў? Гэта каралеўства пабудавана на ілжывых багах. Старым часам надышоў канец. Ды хто яны, блядь? Як звычайна. Культысты смерці, звышнатуральныя злыдні. Класічная вокс-макіна, я зусім не сумаваў па пастаяннай небяспецы. Гэта вокс-макіна! Забіце іх усіх! Вось чорт. Большасць праблем вырашаецца кулакамі А калі не? і нагамі. Да гэтага і прызвычаіцца можна. 2, 3, 4! Гэта працягвалася даўжэй, чым мы думалі. Мабыць, гэта проста супадзенне? Мы не настолькі ўдачлівыя. Вы не зможаце абараніць усіх! Мы вокс-макіна, і мы не ўцякаем. Час раз'ябаць тут усё. Што за... Ды я бесено кашкай! Усяго за суткі ты ўчыніў пашкоджанне ў маёмасці на невымерную суму і сутыкнуўся з купай псіхалагічных праблем пра стасункі з бацькамі. Вітаем у вокс-макіна.